Кніга прарока Ісаі, раздзел 8. І сказаў мне Господ: «Вазьмі сабе вялікую таблічку і напішы на ёй звычайнымі прыладамі: Магер, Салал, Гас, Бас». Я ўзяў сабе верных сведкаў, святара Урыю і Захарыю сына Барахі. І прыступіўся я да прарочыцы. Яна пачала і нарадзіла сына. Дык сказаў Господ мне: «Назаві яго імем Магер, Салал, Гас, Бас». Бо перш чым юнак навучыцца выгаворваць тата і мама, занясуць багацці Дамаска і даніну Самарыі цару асірыйцаў. Зноў Господ прамовіў да мяне гэтыя словы. Таму што народ гэты пагардзіў водамі Сіло, якія цякуць спакойна, а падае духам перад Разінам і сынам Рамэліі. Таму вось, Господ навядзе на іх магутныя і шматлікія воды ракі, цара асірыйцаў і ўсю яго славу. І разальецца на ўсе рэчышчы свае, і выльецца з усіх берагоў сваіх, і пацячэ праз Юдэю, перапаўняючыся і разліваючыся, і дасягне аж шыі. І будзе прасцяг крылаў яе на ўсю шырыню зямлі тваёй, о Імануэлю. Падыміце крык, народы, устрывожцеся і слухайце, усе далёкія землі, узбройвайцеся і трымціце, узбройвайцеся і трымціце. Зрабіце нараду, і яна рассыплецца. Скажыце слова, і яно не споўніцца, бо Бог з намі. Гэта вось сказаў Господ мне, калі схапіў мяне рукою і перасцярог, каб не ішоў дарогай у гэтага народа, кажучы: «Не называйце змовай усяго таго, што народ гэты называе змовай. І пагроз яго не палохайцеся і не трывожцеся. Господа магуццяў адзінага усвячайце, Ён ваш страх. І ён ваша трымценне. Ён будзе на святасць, каменем спатыкнення і скалой згаршэння абодвум дамам Ізраэля, пасткай і сілом для жыхароў Єрусаліма. Многія з іх спатыкнуцца, упадуць і разаб'юцца, трапяць у сіло ды будуць зняволены. Замацуй сведчанне, запячаткуй закон сярод вучняў маіх. І буду чакаць Господа, які хавае аблічча сваё ад дому Якуба, я буду спадзявацца на яго. Вось я і дзеці, якіх даў мне Бог на знак і на прадказанне Ізраэлю ад Господа магуццяў, які пражывае на гары Сіён. А калі вам скажуць: пытайцеся ў вешчуноў і варажбітоў, якія свішчуць і мармычуць, ці ж народ не даведваецца ад Бога свайго, хіба ад памерлых пра жывых? Да закону звяртайцеся і да сведчання. А калі не будуць казаць паводле слова гэтага, не будзе для іх святла за раніцы. А будзе ён бадзяцца па зямлі ўздзеку і галодны. А калі спазнае голад, будзе злавацца, пачне праклінаць цара свайго і Бога свайго. І спагляне ўгару, а потым паглядзіць на зямлю, і вось тут бяда і змрок, туман прыгнятаючы, і цемра непраглядная. Аднак не будзе болей туману там, дзе быў прыгнёт.